Вітаю ўсіх яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, хопіць ужо пра палітыку, пра ўсе гэтыя інтрыгі, скандалы, расследаванні, паговорым пра прыемнае нарэшце, пра нашу агульную беларускую культуру, якая наша ўсё. Такім чынам у нас у студыі заснавальнік фестывалю абуджаных Тутака, старшыня фонду Тутака Павел Станкевич, больш вядомы як Стана. Прывітанне, Павел. Прывітанне ўсім. Павел, фонд Тутака чацвёрты заўважу, рыхтуецца правесці, ну, фактычна галоўны, як это сказалі, усе беларускі летнік, такі open-air беларускі. Чацвёрты раз. Не стаміўся? Канешне, стаміўся. Гэта так, ну, па шчырасці, з аднаго боку стаміўся, і гэта падаецца зразумела, але з другого боку заўсёды ёсць хтосьці побач, і дзякуючы вось гэтым людзям, тут я маю на ўвазе перадусім сваю каманду, але і таксама вось нашу аўдыторыю, заўсёды знойдзецца такі сказ, што чалавек так думае, ну, давайте, ще раз робім. Треба, варта, і перадусім... Як толькі закончылася, думаеш, да ўсё, да ніколі больш, ніколі. Але вельмі хутка гэта ўжо ідзе проста ў такія пляны на наступны год. Просто мы разумеем, што міма вось гэтага стамлення мы самі маем з гэтага перадусім кайф. Такім чынам, я нагадаю, што фестываль абуджаных Тутака будзе праходзіць 12-14 ліпеня, і тут вось самае галоўнае, гэта, можна сказаць, культавае такое месца сілы беларусаў, гэта барык каля гарадка на Падляшшы. Для тых, хто даўно вось у гэтым усім працэсе, гэта месца знаёмае. Колькі гадоў, колькі разоў там праходзіла ўжо гістарычнае такое мерапрыемства пад назвай Басовішча. Не адзін раз мы ўжо з табой пра эту тэму гаварылі. Ўсё ж такі, ці лічыш ты, вот, ну, можа, час прайшоў? Можа быць, па першым часе ты такой, да не, мы тут сваё, мы ніякага дачынення, але зараз так думаеш, такія культурныя пераемнікі Басовішча ёсць Тутака ці не? Ну, відаеш, так бы цяжка сказаць і адмовіцца ад гэтага, і напэўна мы самі, ну, пра сябе так думаем, таму што вось мы мелі дачынення да фестывалю Басовішча у апошнія часы. Таму, ну так, мы такія, хаця, напэўна, тое, што нас розніць, проста маем крыху іншы падыход. Фестываль Тутака гэта, напэўна, іншы фестываль, чым фестываль Басовішча. Хаця месца гэта ж самае. І самае месца, вядома, нам дапамагае, ну і перадусім нам дапамагае легенда фестывалю Басовішча. Але пра адрозненні, наколькі яны грунтоўныя, наколькі базавыя адрозненні, вот давай пра канцэпцыю Тутакі. Перадусім, Тутака не хоча быць выключна музычным фэстам. Мы, вядома, што маем на галоўнай сцэне выступы класных музыкаў, але вось нашая мэта проста у ўсе беларускай сустрэчы. І гэта ёсць такая галоўная мэта. І таксама адразу нагода, каб паказаць не толькі класных музыкаў, але каб ввогуле паказаць ўсё, што, вядома, у рамках нашых магчымасцей, ўсё, што адбываецца у беларускай культуры, у беларускай вось гэтай культурніцкай прасторы, але не толькі, таму што таксама для нас вельмі важна, каб кожны удзельнік разумеў, што фестываль гэта перадусім сямейны фестываль. Калі раней Басовішча гэта перадусім рок, піва і моладзь, мы цяпер стараемся пашыраць вось гэты круг і вельмі намагаемся на гэта, каб кожны, які вырашыць прыехаць вось сям'ю, тут маем перадусім на ўвазе самыя маладыя дзеці, ім таксама будзе што рабіць, і бацькам таксама будзе комфортна. Будзе, дзякуючы вось гэтым розным актыўнасцям, фестываль павінен
po naszych właśnie duмкach powinien zajść i dzieciom, i dorosłym, i młodzi tak samo. Poszerzają, stwarają больш можа такую не ведаю там прыязную прастору, хаця і на высовішчах было вельмі прыемна, але вось гэта такі наш агульна адрозненне ад фестывалю Басовішча. Я хочу адразу ўсіх скіраваць. Вось бачыце, я тут па-першае у нашым анонсе ёсць спасылачка, але і знайсці старонку тутакі вельмі проста. Заходзіце tutaka.org і ўсё бачна, ўсё можна знайсці. Тут ёсць і праграма, тут ёсць і мэта, але давай ўсё ж таки по актыўнасцям. Ну, са сцэнай ўсё понятно, хаця мы пра яе паговорым, ну, прынамсі, пра тое, хто будзе на сцэне. Але калі больш падрабязна пра іншыя накірункі, вось што акрамя сцэны, ты кажаш актыўнасці, ну, з дзецьмі зразумела, відаць, будзе такая адмысловая дзіцячая пляцоўка, будуць людзі, якія будуць займацца гэтымі дзецьмі, умоўна кажучы, там аніматары, не аніматары, ну, той, каму можна дзяцей пакінуць і пайсці там слухаць рок-н-рол. Але што яшчэ? Ну, я jeszcze może tylko спочатку скажу, ty сказał про сайт, ale tak samo raju nawiedać nasz YouTube kanał, gdzie my apошнім czasem wyklali właśnie taki krótki rolik про fest, jak on wyglądał rok temu. I kiedy kogoś nie było, to właśnie można z большego jakby przez ten rolik zrozumieć i miejsce, i atmosferu. Тут, kiedy wiertаться do różnych aktywności, no, ja bym nie сказал, że tam może będziemy aż tak podryktowani, aż to można będzie dzieci nam zostawić i pójść tam pod rock-and-roll, ale starałem się prosto i zaprosić niekie teatralne postanowy, na przykład to właśnie do nas z Warszawy przyjedzie Batlejka, jaka będzie i w piątnicу pokazywać swoją programu, i w sobotę będzie Malowanycz tak samo, будуть майстер-класи по виробі мила, наприклад. Тут я так адмыслова накірована так само гэты майстер-клас на дзяцей. І шмат таких розных актыўнасцей, што, ну, можа не тое, што заставіць, хаця яшчэ я не сказаў апошняга слова. Маем розных партнёраў, яны таксама думаюць, і сур'ёзна такая думка пра дзіцячую плацоўку, якую можна дзіцёнка заставіць пад апекай, ёсць. Ну, pracują z tym. Czy uda się w tym godzie, nie wiadomo, ale na pewno będziemy stwarzać szmat takich możliwości, kabaśki przynajmniej nie gdzie pobacz. Wdychnuli, wiadomo, odpoczynek potrzebny każdemu, nie tylko dzieciom, ale тут, kramia właśnie tych wystupów, jest tak samo różne inne aktywności. W tym godzie, między innymi, na przykład taka grupa aktywistów ABF, znaczy aktywna być fajna, tak samo będzie prowadzić różne quizy, różne hulni. Będzie u nas tak samo na przykład klub historycznej konstrukcji z Białostoka Invictus 1863, znaczy powstanie studenckie, i tu będzie ich taki lagier. Mnie podaється, że z chłopcami można będzie no, провести класную размову, наладить класную связь. Тут jeszcze tak samo chcemy zapełnić czas dyskusjami. Будуть różne zony. Kto był rok temu, mi podaється, że już rozumie, że to jest prostora tutaka, ale tak samo jest prostora tamaka. I na tamacy na pewno w sobotę, możliwe, że to tak samo i w niedzielę, będą iść różne dyskusje i pro kulturę, ale tak samo pro takie rzeczy, jakie może bliżej ciała, znaczy, no nie uciekniemy od polityki, na pewno będą takie temy. Możliwe, że to tak samo dziękując jednemu z naszych partnerów, jakim jest Nowa Białoruś, będzie nagroda porozmawiać krychu pro ich projekt. I oni w ogóle wyraszyli stworzyć taką chill-out zonu, gdzie można będzie i telefon postawić na zariadku, i można będzie u hamak tak samo lechczy swoje stłumlone ciało, jak nabrać siłę, i wokół tego będzie tam jakieś puzzle dla dzieci i lega, aby dzieci tak samo mogli tam nešto takimi rzeczami zająć się, a my, baćki, mogli
Просто спокойно odpoczywać i czekać wieczora, albo просто gdzieś tam łowić w ucham to, co odbywa się na dyskusjach, czy w tych różnych masterclassach. Тут іншими, наприклад, mnie to w ogóle ciekawa. Ja wielmi czekają тут z Warszawy tak samo taka kampania, jaka nazywa się Polish for Belarus, jaka prosto włóczyć Białorusów polskiej mowy, zrobić lekcję про polski slang. No, ja tak samo tam chcę jeszcze porozmawiać, jak może tak samo dla naszych polskich gości, dodać właśnie ten białoruski slang i z tego zrobić sam, mnie podaje, no to będzie przykolne. I takich aktywności po szczerości mają szmat. Jeszcze wiadomo, idą rozmowy z różnymi, ale to w ogóle urażaje, jak szmat ludzi chce prosto przyjechać. Właśnie tam tak samo będzie Ministerstwa Sepultury, tak samo radzić quiz. Szmat różnych ludzi chce prosto przyjechać, wziąć udział aktywnie, proponują różne rzeczy i prosto no, z tego, no i jak nie robić festa. Kiedy stolki ludzi prosto chce aktywnie wnieść swój prosto uniosek u tego. Mnie wydaje się, no klasno naszą wspólną rzecz. Слухай, давай вось можа быть падрабязней, тому что калі вось зайсці на той сайт, які я показываў вам усім тут.орг, тут пакуль што толькі ёсць спіс лайнап такі вось по музыках, а по актыўнасцях то есть яшчэ не складзена цалкам праграма. Так, мы просто складаем до конца, як толькі уже просто абмяркуем, ну магчыма што пачнем выпускаць, каб уже просто як бы так людзі так сур'ёзна пытаюцца, магчыма што уже ў бліжэйшы час zapuścimy przynajmniej czasku woź tej programy, kramia woź tej muzycznej, jaka już jest i będziemy na pewno dopełniać, bo postajanna prosta, no, dopilajemy i detali i tak samo postajanna majemy unioski i prosto, i ludzie pytają się, jakim czynem można, albo nie wiedzą, tam przesyłają swoje proponowy. I mnie wydaje się, że ta programa będzie napełniać się postajanna. No, jak zrozumieć, rok temu u nas było przybliżno, wydaje się, coś jak 40 różnych aktywności. My już teraz baczymy, że ogółem ich może być i больше. To tak samo, jak сказать про ремесленников. Уже просто мы разумеем, что не зместим мы усіх у одном там великим павильоне. Мы уже разумеем, что гэтых таких павильонов з ремесленниками будуть принаймні 2, але так само будуть ось такі ремесленники, які будуть самостойно у своїх малих намітах пропонувати чи свої продукти, чи свої послуги, чи то просто чим вони займаються. І так само тут і різні організації долучаються. Уже я маю takie potwierdzenie, że organizacja, fond, na przykład w okno na wschód, chce postawić swoją kropkę, aby rozpowiedzieć pro siebie, że tu zgadał Nowa Białoruś, będzie tak samo. I powoli my właśnie tu prostoru nasyczajem, temu warto, czy zachodzić na sajt, czy prosto podpisać się na nasz Instagram, Telegram, Facebook, u tych wszystkich naszych socjalnych mediach powoli wykładajem усю програму. Слухай, от а сапраўды вельмі так ну уражвае, што па тваіх словах столько людзей, ініцыятыў, арганізацый звяртаюцца з жаданнем узяць удзел. І гэта чаму я маю на ўвазе вот столько ўсяго адбываецца, гэта таму што беларусаў зараз вельмі шмат у Польшчы. Гэта таму што тыя беларусы, якія прыехалі, нарэшце можа быць ну асмялелі ці распачалі сваю справу, ці ўжо іх справа такім узроўню, што ім ёй можна пахваліцца, ці яны нарэшце даведаліся пра тутаку, а раней не ведалі. Вот з чым ты звязваеш такую вялікую колькасць заявак? Мне падаецца, што крыху ўсяго, пра што ты тут сказаў. Ну, даволі паглядзець на сколькі з'яўляецца розных беларускіх арганізацый цяпер, сколькі адбываецца ладзіцца розных праектаў. Нават калі казаць пра самыя фестывалі, то уже ў Польшчы я так вось хутка падумаў, то крамя тут такі прынамсі 3 беларускія фесты згадаў. І напэўна вось беларусы больш адкрытыя,
мне падаецца. Таксама разумеюць, што калі яны сябе не пакажуць і не пахвалюць, то ніхто не пахвалі. І гэта ўсё і напэўна тое, што мы нарэшце таксама як бы паволі для нас гэта ж і не самы лёгкі шлях. Мы паволі таксама дабіваемся да аўдыторыі. Першыя 2 гады, хаця мы кайфовали, але яны не былі такі буйныя. Год таму мне падаецца, што так першы раз я так адчуў, што фестываль зайшоў. І я разумею, што фестываль будзе расцець таксама паволі разам з гэтымі ўсімі праектамі, разам з беларусамі, разам з гэтым, што нам вось прынесе лёс, і па шчырасці, гэта класна. Мы просто якби паволі самі напэўняем гэту прастору. Таму тут складаюцца ўсе гэтыя фактары, які ты сказаў, і яшчэ шмат пра якіх мы нават бы не падумалі. Але я вярнуся да пляцовак дыскусійных. Раней у мінулым годзе, да прыкладу, калі мы з табой сустракаліся, у вас было так как бы прадумана, прапісана, што вот у нас тут будзе дыскусія на такую тэму, там звязаная там з культурай, з тэатрам, яшчэ тут вот на такую тэму, тут такую. То есть вы вызначылі. Ужо вядома, якія тэмы, якія накірункі асноўныя дыскусіі будуць сёлета? Напэўна, хочам паразмаўляць пра пашпарт. Бо мне падаецца, што гэтая тэма важная. Таксама, хутчэй за ўсё, дзесьці не пазбегнемся дыскусіі пра выбары. І вось гэтыя ўсе такія блізкія беларусам у эміграцыі тэмы, напэўна, з'явіцца. Хаця, напрыклад, для мяне асабіста вельмі будзе цікава сустрэча з Анетай Прымакай, якая апошнімі некалькі месяцаў таму выдала сваю новую кніжку «Камені мусілі палецець», хіба гэта так перакладаецца. На жаль, пакуль што кніжка ёсць выключна па-польску, але спадзяемся, што ў неўзабаве з'явіцца таксама пераклад, але прынамсі пакуль не можна чакаць перакладу, то мы хочам запрасіць Анету да размовы, бо мне падаецца, што праз яе можна будзе зразумець крыху болей гэтых беларусаў, якія жывуць стагоддзямі на Падляшшы. Таму што кніжка перадусім яна трымае фокус на пасляваенным перыядзе, дзе проста былі рэйды польскага там падполля, і якія там убівалі беларусаў, можна сказаць, паводле нацыянальнасці. Але Анета гэта ўсё укладае, гэтую фокус укладае ў шырэйшую карціну і тлумачыць таксама міжваенны час, а нават тое, што дзялося раней, і крыху рысуе вось гэтую траўму, якая вось у нас з беларусаў з Падляшша, дзесьці там сядзіць уже наступнае пакаленне. Можа, дзякуючы гэтай кніжцы, мне падаецца, што мы самі, як з Падляшша, сябе лепш зразумеем, але і таксама вось усім, якія прыехалі, чи жывуць проста вугла ў іншых краінах, але не ведаюць нічога пра гэтых дзіўных аўтахтонаў на Падляшшы, то тут, напэўна, у гэтай размове можна будзе даведацца болей. Дарэчы, гэта вельмі важная тэма, і мы вось, дарэчы, вот гэтую тэму, я думаю, гісторыі беларусаў Падляшша, гэта трагедыя паваенная, мы, можа быць, абмяркуем з Паўлам у праграме «Ідэя X», наколькі ўсё ж такі гэта на нацыянальную нашу ідэю ідэнтычнасці, самасвядомасць ўсё паўплывала. Але вернемся пакуль што да фэста. Калі разважаць, я ўжо выпытваю ці, можа быць, сакрэты, але калі, скажем, дыскусія на тэму умоўна там пашпарта, так я так разумею, што без прадстаўніка аб'яднанага кабінета Кавалеўска, які займаецца гэтым пашпартам, такой дыскусіі цяжка правесці. Так, мы як бы робім крокі, каб людзі, якія глыбока ў тэме,
удзельнічалі ў гэтых дыскусіях. І таксама лічу, што спадар Кавалеўскі з'явіцца. Можа, ён яшчэ пра гэта і не ведае, можа, вось гэты там ліст не дайшоў, таму што гэта ўсё як бы ў працэсе, таму спадар, калі глядзіш вось гэтую нашу размову, я вас уже сардэчна запрашаю, а па дэталях звяжемся уже з вами асабіста. Спадар Валер, ну вы ўжо маеце праз Еўрарадыё, праз наш эфір афіцыйнае запрашэнне, тым больш, што уже, я так разумею, по традыцыі на гэтым фестывале, ну а хаця глупа было б сумнявацца, там тым больш, што калі чытаць усё ж такі сторонку тутакі на ось у інтэрнэце, то там можна заўважыць, што Ціханаўская будзе прысутнічаць і гэтым разам на фестывале. Чаго чакаеце? Ад спадарні Ціханаўскай? Да, то есть под яе нейкая там адмысловая пляцоўка, праграма, выступ, ці яна просто прыедзе, ну, можа быть, адцягнуцца под беларускі рок, пагаварыць з беларусамі, атрымаць асалоду ад надвор'я і прыроды падляшай грудака. Я б перад ўсім гэтага зычыў спадарні Ціханаўскай. Мне падаецца, што як кожнаму з нас і яе патрэбна вось такая уключыць прынамсі на хвіліну паўзу і падайсці вось да гэтага візіту не як да афіцыйнага візіту, дзе трэба размаўляць, вядома, пра важныя рэчы з важнымі людзьмі, але каб я хутчэй як бы раблю ўсё, што магчыма, каб гэта была такая прыватная сустрэча. Калі спадарня Ціханаўская вырашыць проста, каб проста выйсці ў прастору фестывалю і паразмаўляць з беларусамі, мне падаецца, што гэта самая такая лепшая каштоўнасць, якую яна можа прывесці. Бо зусім па-іншаму, мне падаецца, ёсць такія адчуванні, калі ты на чалавека глядзіш вось проста дзесьці там у розных постах па сацыяльных медыях, а іншая справа, калі ты сур'ёзна зможаш сам паставіць сваё пытанне, які яно б не было. А знаючы спадарню Святлану, то я таксама разумею, што па шчырасці яна гатова адказаць на любыя пытанні. Таму мне падаецца, што варта кожнаму, які плануе прыехаць на фэст, падрыхтаваць самае важнае для яго самага пытання і шукаць нагоды на фэсце паставіць яе Святлане Ціханаўскай. І гэта самае лепшае, чаго можна тут, мне падаецца, ад офіса Святланы Ціханаўскай чакаць. А я б, ведаеш, можа быць, і далей бы так у такіх марах зазірнуў. Памятаеш, от была інфармацыя пра тое, як Блінкен прыязджаў у Кіев, ва Ўкраіну, а пасля афіцыйных сустрэч ён дзесьці там вечарам нейкая была вечарына, і ён узяў гітару ў рукі і зайграў блюза. Можа быць, і Ціханаўскай прапанаваць што-нибудь. Спадарня Ціханаўская, вы пачулі, якія тут ёсць намёкі, і мне падаецца, што не, ну канечне, ведаеш, мне падаецца, што заўсёды, калі ёсць магчымасць проста чалавека сустрэць, не як чалавека з карціны, дзесь там здалечыні і так далей, але проста як чалавек да чалавека, гэта самы лепшы момант. І не ведаючы спадарня Ціханаўская якраз гітара гэта яе, але... Не, ну я як прыклад, можа яна што-нибудь там іншае, можа нават не на сцэне, можа ў тэатральнай пастаноўцы, можа быць там які-нибудь там... Ну, мы уже маем досвід з мінулага года, што тут сапраўды Святлана Ціханаўская як бы адкрыта выходзіць, і яна хадзіла па ўсім фестывалю, і розныя рэчы былі яе цікавымі, і вела пастаянна размовы з беларусамі. А ці за мною пасядзела? О, дарагія Святлана, мы гэта прапусцілі. Мы удваіх не паразмаўлялі нават. Давайте ў гэтым годзе прынамсі за мною паразмаўляць. Ну, яна-то прыехала, в прынцыпе, адпачыць, там нейкую паузу ўзяць, а ты-то быў на працы. Я не хацеў нічым загружаць, просто так вось пасядзець, патусаваць, нічога больш. Ну, часу не было. Тым больш, галоўны чалавек на фестывалі за ўсё адказны да сцэны, да лайнапа. Вот, дарэчы, было пытанне у нас тут ад Вожыка Патрыёта, які піша, відаць, ужо паспеў зайсці на сайт і паглядзець. Гэтым разам лайнап на
тутака даволі моцна адрозніваецца ад папярэдніх гадоў. Гэта адмысловае рашэнне, каб дадаць свежай крыві. Мне падаецца, што заўсёды у нас было таке рашэнне, каб лайнап тутакі быў нечым свежым. І заўсёды гэтую свежую кроў мы хацелі паказываць. Вядома, заўсёды былі вось музыкі, які мы лічым зоркамі, якіх мы уже даўно ведаем. Але я б не сказаў, што адрозніваецца вельмі. Ну, маем вось Александра Помідорова, так? Ну, зорка, класіка беларускага рока і рэпа, можна сказаць, так? Маем гурт БН, маем таксама РСП. Ну, быццам бы тое, што мы знаем, любім, шануем, так? Але з другого боку, так, заўсёды нам вельмі важна паказываць гэта, што менш знаны, але мы лічым, што варта гэта зазнаёміцца з гэтымі гуртамі. Тут я таксама сабе гляджу вось на свой спіс, каб не памыліцца, проста не забыць пра нікога, так? Бо ў гэтым годзе фестываль в огуле 3 дні, не 2, і музыкаў з гэтага болей. Напрыклад, вось, Люты Сакавік. Ну, класны гурт. Мне падаецца, што не так вельмі знаны, як хацеў б, так? Маем дадаткова, ну, у мінулым годзе супер альбом Синдрама самозванца. Варта, ну, год таму мы ўжо іх хацелі запрасіць, не ўдалося ў гэтым годзе. Маем яшчэ СОШ, зусім новы праект. Варта раю паглядзець, што там у іх адбываецца у відэокліпах, бо цалкам цікава. Але маем таксама Еўгена. Ну, Еўген тут вось ёсць такім мотывам, які заўсёды хацеў б, каб з'являўся на фестывалю, міма гэтага, што ён сучасны, хочацца нешта народнага. А Еўген робі народна, але ў такім шаманскім відзе, у шаманскім такім працэсе. І якраз мне падаецца, што як недзеля, як такі апошні дзень на такія расслабленне, то ён вельмі тут зайдзе. Але таксама маем такі вельмі цікавы праект, і тут такі, можна сказаць, класіка, не веду, постпанка, калі казаць пра гук, але гурт даволі цікавы, Carl and Company. Чаму ён цікавы? Гурт з Варшавы, але ў ім граюць і беларусы, і украінцы, і палякі, і нават мексыканец. І вось такі калап тут хлопцы прыдумалі, а яны сур'ёзна, агоньчык. Мне падаецца, што вось у гэты спіс мы яшчэ дабавім адзін гурт, але пакуль што буду пра гэты гурт маўчаць. Але дадаткова тое, што нам удалося, гэта таксама паказываць вось гэтыя нашы падласкі. Год таму проста як зорка вельмі выстрэліў праект Сфада і Нічос, якія з Падлашша, і мы іх запрасілі таксама на фэст, і мне падаецца, што гэта будзе таксама пушка-бомба, але дадаткова мы ze Sfadam stworzyli admyslowy projekt pod festiwalem. Do tego projektu my zaprosili Walerię Delię, jaka może być bardziej znajoma jak Kup, pod takim aka jana występuje, i jana razem ze Sfadam wzięli woś pieśni Białorusu Podlasza. Waleria wzięła woś tę literacką cząstkę, a pracowała zusім po swojemu na nowo. I jany na geta tam zrobili niekolki trekał. Тут в ogóle wielka podzięka do Goethe Instytutu, jaki tak dziękuję jemu właśnie ten projekt mógł odbyć się. I premiera jak raz będzie na feście. Mnie podaється, że kiedy nam poszansuje, my przeciągniemy właśnie ten projekt i póki co nam otrzymał się niewielki album, a chcemy dopełnić, aby był takim pełnowartosnym albumem. Wielmi ciekawe społeczenie Sfada, jak super kruty taki muzyka-producor, Delie Waleria ze swoim podchodem, że prosto, no, jana u muzyce, jana pływaje. Jana może wziąć lubi żanr i z jego zrobić no, kruta, seriozną rzecz.
ale гэта не адзіная прэм'ера, якую мы чакаем на фэсце, бо таксама тут, дзякуючы нашай супрацы у рамках арт-рэзідэнцыі, у гэтым выпадку тэатральнага інстытута, але таксама Дому творцаў, нам удалося таксама стварыць уже поўны альбом музычнага калектыву ЗУІ, які у прыватнасці муж і жана, а тут разам яшчэ працуюць і часам на тэатральных пляцоўках, але таксама працуюць як музычны гурт. Удалося нам зрабіць альбом, які называецца «Арка». Мы уже такі першы смак гэтага альбома маглі пачуць у працягу апошняй бардоўскай восені, якая таксама ладзіцца фондам, а цяпер уже мы завершылі працу над альбомом. Jeszcze na Bardowskiej to był taki больш jeszcze syrowy wariant, a ciepер na tutacy odczułem, jak to huczyć już tak u tym kończątkowym wyglądzie. Ну, в прынцыпе, цікава. Да, дарэчы, хто раптам не ведае, не чуў пра Валерыю Дэле і яе праект «Куб», і ўвогуле, што з сябе яна уяўляе, гэтая дзяўчына, гэтая, ну, фактычна, як яна сябе называе, вучаніца Веранікі Кругловай, лідаркі «Крыві», можна пачытаць, паглядзець яе праграму ў межах праекта нашага «Ідэя X». Яна ёсць са сваімі разважаннямі пра нацыянальную ідэю, пра месца народнай музыкі і творчасці у нашай свядомасці. Вельмі цікава, раю, а музыка ўвогуле отвал башкі. Тут я згодны. Але ўсё ж таки два моманта. Падляшша прадстаўлена, безумоўна, на сцэне, але ну фактычна адным праектам. No, no tam... no można, no Куб ze Swadem i jeszcze Niczos. No i тут mają jakby... Ну, Свада и Ничос это вот как бы один, ну, такие вот, ну, грунт... И так, а с Кубом это так само другий проект. Ну, это уже коллаборация так, такая, так, так. Але я ведаю, что раней, я еще памятаю, выбачаю, что еще вяртаюся до тых часов басовішча, раней Падляшша на кожным фестывале было вельмі добра прадстаўлена. Так широко, ну, можа, не так широко, як беларуская сцена з Беларусі, але ўсё адно не адзін там і не два калектыва удзельнічала падчас самого фэста ў адным годзе. То есть зараз нема нічога цікавага, ці не хапіла часу, ці не было заявак, вот як так? Нараджаецца. Так, значит, вядома, ёсць, напэўна, і тут варта згадаць гурт Ilo and Friends. Раю знайсці, не ведаю, хіба падаецца канцэрт фэст з 22 года. Tam Ilo and Friends wystupali, kali nie pomylają się. Mnie podaje, że to u bliżejsze festy zaprosim na nowe. Ilo and Friends, pakuż to proste, my starałem się nie pautarać hurtów. Tak, tu po szczerości z usich 4 gadów, to taki Dele i Swada, to pierwsze ludzie, jakie wiertają się na scenę festiwala. I one wystupali na pierwszej tutacy, u 21 godzie i ciepер wiertająca, chociaż już jakby z innym projektem. Bo i wtedy Swada prezentował nieszta inszego z inszą kalabu i wtedy Dele wystupała właśnie jak raz z Kruglowoj. I my starałem się nie poutarać. Temu jakby nie będziemy prosto, nie wiedział, że głod klikać tych samych hurtów, ale mi podaje, że to już podchodzi taki czas, że trzeba zaprosić Ilonu, jaka wiedzie ten hurt, razem z całym hurtem zaraz na nowa. Na szczęście tak samo my baczymy, że to powstają na Podlaszy nowe rzeczy. Магчыма, что nawet у гэтым годзе удацца частку паказаць, таму што на фэсце будзе в ogóle вельмі такая цікавая кропка. Вось у Беластоку стварыўся спачатку нефармальна, цяпер уже фармальна беластоцкі музычны клуб. Гэта стварылі беларусы, якія прыехалі ў Беласток, пакуль што плануюць жыць у гэтым Беластоку і проста стварылі вось такую суполку, зрабілі сабе кропку, каб рэпетаваць, і там ёсць некалькі калектываў, і яны вырашылі, што вось паставіць сваю кропку на фэсце.
Як гэта будзе выглядаць збольшага, як я разумею і як мы размаўляем і як хлопцы прапануюць, просто будзе магчымасць, што будуць там увесь інструменты выстаўлены, гітары, барабаны, што там як бы трэба, каб ствараць музыку, і кожны зможа прыйсці, напрыклад, сваім бэндам, сваім гуртом і заграць. Хлопцы яшчэ абяцаюць, што будзе магчымасць адразу зробіць запіс і адправіць на электронную пошту. І тут мы будзем яшчэ запрашаць некалькі музыкаў, каб яны далі такія нефармальныя свае канцэрты дзесьці ў працягу дня. Тут таксама лічым на нашых падляшскіх хлопцаў, што яны таксама тут з'явіцца, бо мы ўжо бачым, што вось наступнае пакаленне таксама ўжо пачынае ствараць матэрыял, ствараць гурты. Я думаю, што ў бліжэйшае тут такі уже их поставим так само на главные сцены. Так, Павел, давай потиху будем уже так наближаться до завершения, хотя, безумоўно, я думаю, что, может быть, еще поспеем до самого фестиваля, який, я нагадаю, пройдет 12-14 липеня, еще и сустрэцца там апошнія навіны абмеркаваць, але пакуль што я так разумею, што яшчэ ёсць магчымасць у нейкіх ініцыятыў, адмыслоўцаў там ці установы, якія хацелі б там сябе паказаць, прадэманстраваць, адкрыць кропку, звярнуцца, і ёсць яшчэ магчымасць. Так, безумоўна, ёсць магчымасць. Я толькі яшчэ карыстаючыся вось гэтай нагоды ввогуле, што я тут у студіі, хацеў бы перадаць гледачам і слухачам радыё сам галоўны месседж феста. Гэта, вядома, перадусім вось наша уся беларуская сустрэча, але, даражэнькі, не шукайце квіткоў на фест. Іх проста няма. Фестываль ёсць бесплатна, дармова, прыязджайце, вядома, ведаеце, значы, вось, мы маем такую... Это наш прынцып, каб фэст адбываўся бесплатна, і хочам, каб гэта засталося, але, вядома, мы будзем удзячны на кожны любы донат з вашага боку. Ну вось, гэта сапраўды вельмі важна. Сам фестываль бясплатны. Дзе будзе месца, як заўсёды, для намётаў? Будзе месца для намётаў. Тут уже там ёсць nejakі там аплаты, вядома, трэба плацоўку неяк падрыхтаваць, але будуць у гэтым годзе два намётныя поля, па шчырасці. Адно будзе там, і там, вядома, будуць і санітарыяты, будзе і душ на другім полу, і калі мы не памесцімся на першым, будем открывать другие поле, там таксама будуць прыбіральні, ну, але там уже трэба будзе да душа прыйсці на першае поле, бо тут ніяк не вырулім, каб былі два асобныя душы. Таму раю не чакаць суботы ці нядзелі, прыязджаць у пятніцу, а нават калі хтосьці захоча прыязджаць у чацвер, напэўна, таксама будзе уже магчымасць паставіць намёт. Усе дэталі па гэтым, як аформіць сябе на намётным полу, уже сёння павінны з'явіцца на нашым сайце, на нашых таксама сацыяльных сетках, таму раю заходзіць, вядома, падпісацца адразу, хто яшчэ не падпісаўся, таму што, дзякуючы таму, вы не проста ўсё будзеце ўвесь час у курсе. Будзе таксама магчымасць паставіць кемпер, будзе таксама магчымасць, не веду, нават ночыць у Беластоку, прыязджаць на фэст, бо і паркоўку рыхтуем. Нават ведзем размовы, каб зрабіць адмысловы цягнік, які, напрыклад, з Беластоку прывезе людзей на фэст. Там будзе магчымасць патусіць на фэсце і ўночы вернуцца ў Беласток. Таму можна нават і будзе ночыць у Беластоку, каму, напрыклад, не веду, там, ну, намётнае поле незручна. Хаця раю, бо на намётным полю, ну, сур'ёзна, там адбываюцца сапраўдныя сустрэчы і абмеркаванне вельмі важных для нас усіх тэмаў. Ну, вы што? Романтыка, под месяцам, цёплай ноччу, намёце. Такія сустрэчы могуць адбыцца на ўсё жыццё, потым, можа быць, зменіцца. Так. Але дабірацца
да гэта вот ёсць якія-нибудь умоўна кажучы можа быть будуць нейкія арганізаваныя умоўна ад Беластока даезды у гэтым годзе не будзем арганізаваць летась мы паспрабавалі не было зашмат ахвотных мне падаецца што ёсць рэйсовыя аўтобусы гэты грамадскі транспорт ёсць машыны таксама ёсць нашыя супольнасці і ў тэлеграме і ў фейсбуку дзе можна дамаўляцца на транспорт такая супольнасць таксама паўстане у Новай Беларусі у аплікацыі мне падаецца што можна лёгка дамовіцца просто каб ехаць на машыне супольна ну і калі яшчэ паспеем з цягніком ну то ввогуле супер мне падаецца што ў любым выпадку цягнік вось да стацыі Валівы побач фэсту падаецца што ў гэты летні перыяд ён не так ідзе толькі проста у менш зручныя гадзіны каб прыехаць напрыклад выключна на канцэрты ўвечар але збольшага дабрацца у гарадок лёгка ну і раю кожнаму і перадусім гэтым якія жывуць вось гэтымі ўспамінамі фестывалю басовішча раю проста стварыць сабе таблічку тутака і выйсці проста на аўтоспын Ну і романтыку прыгадаць памятаеце як дабіраліся ў тыя-то часы мы-то людзі з раньшего времени с Павлом мы яшчэ памятаем як ездзілі дарэчы пра раньшае время як кажуць раней былі магчымасці займаліся вот арганізатары басовішча дапамогай прыезду беларусам з Беларусі на фэст цяпер такое пытанне не разглядаецца магчымасці няма ведаеш не тое што магчымасці няма мы просто не хочам быць пры гэтым блізка каб не робіць на гэта фокуса. Мне падаецца, што цяпер кожны, які зможа лепш, каб прыехаў вось на сваіх умовах, чым нешта арганізаваць. Ну так, тому что невядома каго там і што заўтра аб'явіць экстрэмісцкім фармаваннем так. І ну, уже напрыклад наш Instagram уже ёсць вось у гэтым пад судом і таму нам лепш як бы гэтай тэмы афіцыйна ніяк вокал гэтай тэмы нам лепш не хадзіць. Я думаю, што заўсёды гэта варта зрабіць. Гэта можа быць узгадаць прынамсі тыя структуры тых людзей, дзякуючы якім фестываль адбываецца. Там можа быць тыя, хто там дапамагае фінансава, тыя, хто дапамагае арганізацыйна. Так, тут напэўна варта уже, як я згадаў, Гёте і Максіль, напэўна, таксама нашым тут партнёрам, дзякуючы дапамозе вось праграмы Арт Пауэр Беларусь, фестываль таксама можа адбыцца, а праграма мне падаецца, што большасць з нас ведае, адбываецца дзякуючы Беларускай рады культуры і дацкаму інстытуту культуры пры фінансавай падтрымцы Еўракамісіі. Тут таксама з велізарнай любов'ю я хочу сказаць пра амбасаду Нідерландаў тут у Варшаве, якая шмат таксама нам дапамагае. Вядома, горад Беласток, міма гэтага, што падзея ввогуле па-за Беластокам, аднак яны адчуваюць з намі сувязь і адчуваюць, што варта нам дапамагаць. Тут, вядома, і гміна Грудак, у які праходзіць падзея. Ім таксама варта сказаць словы падзякі. Я ўжо нават бачу, што мне тут шаноўны Войт у працягу нашай размовы званіў. Войце, шаноўны, там то сур'ёзна трэба з гэтым токам электрычным вырашыць, каб усё было як трэба. І гарадскі цэнтр культуры нам дапамагае. Тут таксама мы маем і падтрымку, і дапамогу. Зараз я тут нават сабе яшчэ пагляжу, каб вось. Вядома, Міністэрства ўнутраных спраў Польшчы. Гэта таксама арганізацыя, якая нам дапамагае фінансова, і штогод нам дапамагаюць амаль у ўсіх, а як не ў ўсіх нашых праектах, за што мы вельмі ўдзячныя. І, вядома, таксама мы маем
honorowy patronat prezydenta Polski Andrzeja Dudy, ale mają tak samo i honorowy komitet, u jakim i przewodnicząca Świetlana Cichanowska, i Iwonka Surowiła, i mer Goroda Białystok spodziewają się, że chudka i tu i z finansowej dopomogą, jak i z udziałem w komitecie dołączyться tak samo Podlaskie Województwa i marszałek Podlaskiego Województwa i wiadomo ludzi, jakie dopomagają organizować taką podzieję, jest no это без końca można było rozmawiać, потому что każdy tu niesie swoją ceglinu, a czasem to jest серьезny объем чи pracy, czy finansów i tym ludziom ja po szczerości wielmi wdzięczny i tak samo wdzięczny swojej komandzie, bo bez tej komandy, jaka buduje się u fondzie, no to już było prosto by niemożliwe. Ja wiedu dokładnie, jak tam nie wiedu pierwszy festiwal, ja robił tam amal jak один, to ja by już dawno nie robił. I tu ja by szczerze odmówił się i kiedy ty skazał raniej, że no, ja jak główny mają same największy objem pracy na feście, to ja tu skażę nie. Ja już wiedział, że rok temu na feście ja amal niczego nie robił, a to dziękuję temu, że to seriozna komanda buduje się wielmi klasna i odkazna i to tak samo, no ja od tego mają swój taki uzdym i kajf i ja im wielmi wdzięczny. Дякую вялікі. Ну што ж, 12-14 ліпеня грудак усе будзем тутака. Таму што нам трэба тамака наведаць это ўсё. А гэта ўсё недалёка. Ну да каго, господи, все беларускае, оно ж недалёка. Тут раз за рог павярнуў 10 кіламетраў і на месцы. Все, дзякуй вялікі. Павел Станкевич, Зміцер Лукашук былі з вами і будзем з вами і надалей. Асабліва падчас фэсту тутака. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве вечна.